Усім прывітанне. Сёння мы будзем рыхтавацца да ліг-івэнта па пакемонах, які ў мяне адбудзецца праз недзе прыкладна 2 тыдні. Да, крыху менш, чым за 2 тыдні. І трэба рыхтавацца, трэба пачынаць практыкавацца, таму што так-то я, акрамя лігаў івэнтаў і нейкіх іншых івэнтаў у горадзе, я амаль не гуляю. І пасля я вельмі туплю. Я, канешне, люблю хадзіць на гэтыя івэнты, але, звычайна, я на апошнім ці на прадапошнім месцы, і гэта не весела. Таму вось у мяне ёсць дэка, яна Гардевуар, яна вельмі, увогуле яна кампетітив, то бок яна павінна працаваць у чэмпіянатах супраць людзей, але ў мяне, звычайна, гэта не вельмі добра атрымоўваецца. Можа, гэта таму, што я занадта часта паддаюся Мікалаю, калі з ім гуляю, але, як ёсць, карацей, давайце рыхтавацца і ўвогуле распавядайце, ці гуляеце вы ў пакемонах. Боже мой, прабачце, мяне тут нешта напісалі. Ці гуляеце вы ў Пакемон TCG, ці любіце вы пакемонаў, і які ваш вопыт у гэтым усім? А я зараз папрашу, каб мне ўключылі каментары, каб я іх бачыла, і пачынаю паціху гуляць. Я не ведаю, ці трэба проста распавядаць увогуле, як гуляюцца ў гэтую гульню. Можа быць, я буду прагаворваць некаторыя правілы, пакуль мы будзем гуляць, але, напэўна, спецыяльна нічога асабліва распавядаць не буду, калі ў нас няма жадаючых. Вось, спачатку мы выбіраем, хто з нас будзе першы хадзіць. Heads or Tails. Арол ці рэшка, не ведаю. Я, карацей, выбіраю Tails. І мне з гэтай калодай патрэбна хадзіць другой. Але я не выйграла манетку, таму зараз мой апанент будзе выбіраць, хто пойдзе першы, хто другім. Давай, апанент, выбірай. Цудоўна. Мне якраз тое, што трэба хадзіць другой. Таму што ў мяне вельмі шмат карт, якія працуюць, калі я хожу другой. Таму мне класна. І, даволі нармальная рука для пачатку ў мяне. Магло б быць і лепш, але, як ёсць, няхай будзе. Мы абавязаны ў гэты момант пакласць хаця б аднаго пакемона на актыўнае месца. У яго вельмі прыгожая Клефа, Реджидрага, і Radiant Charizard, я не ведаю, я ніколі супраць такой дэкі не гуляла. Have no effect. Гэтая штука... Боже мой, што тут адбываецца? Я ўжо згубілася. Вось гэтая дэка, яна як дэка майго Мікалая. Там на першым ходзе часам перабіраецца дэка, і ўсё настолькі, што... Я сижу такая і думаю, а што ты хочаш, каб я ім усім зрабіла? Чувак любіць прыгожыя арты, як вы бачыце, напэўна, таксама калекцыянер Pokemon TCG, таму што усе пакемоны зроблены ў лепшым дызайне. Я, шчыра кажучы, проста вырашыла, што мне занадта шкада вось гэтай унутрыігравой валюты, каб рабіць сабе так шмат прыгожых карт, але, можа быць, сапраўды трэба. Мой ход, нічога сабе. Так, што, паехалі. Першае за ўсё мы атрымалі Radiant Greninja. Гэта вельмі клёвая карта. Яна дапамагае нам перабіраць калоду і атрымоўваць карты, якія нам патрэбны. Мы адразу укладваем яе на бэнч. Далей, паколькі я хожу другой, я магу выкарыстоўваць вось гэту карту, Call Bell. І з яе дапамогай я магу дастаць нейкага саппортера, нейкую падтрымку з маёй калоды. Зараз... Then shuffle your deck. Давайте достанем кагосьці, і хтосьці, канешне, Арвен. Мне патрэбен зараз Арвен. Ён дапаможа нам дастаць з калоды пакемонаў, якія нам зараз патрэбны. Бо гэтыя пакемоны, яны класныя, але гэта не тое, што нам патрэбна. І калі б я хадзіла першая, я б не магла саппортераў выкарыстоўваць, а паколькі я хожу другая, я магу. Выкарыстоўваю яго і знаходжу прадмет. Ўсё ёсць. З дапамогай якога я дастану пакемонаў. І яшчэ адзін прадмет, з дапамогай якога я эвалюцыяную іх адразу. Падумай. Думаеш, не? Думаеш, трэба... Што робіць яго башня?
Башня скидвае айтэмы. Толькі айтэмы не працуюць. Калі яна выкладаецца или заўсёды? Заўсёды. Тады Так Кірлі... Гэта не... Это тул. Ну, давайте побачым. Я не ведаю. Что можна было? Ты думаешь, что... Ну, тут both yours tools attached to I. Да, have no effect. І гэта тул, таму, да, Мікалай был прав, я не была не права. Да, ладно, давай позмагаемся. Поехали. Ну, давай нешта паспрабуем зрабіць. Ну, калі не атрымаецца, то не атрымаецца. Вось гэта тыя пакемоны, якія нам патрэбны, ральцы. І нам трэба іх эвалюцыянаваць. І вось гэтая штука дапамагла б нам хуценька іх эвалюцыянаваць. Але з-за гэтай штукі, з-за стадыёна гэтага, мы не можам гэтым карыстацца. Бачыце? Have no effect. А можа быць, гэта не эфект? Ну, давай паспрабуем, а калі не атрымаецца, то кансід. Добра? Дарэчы, Lost Vacuum я не магу забраць Pokemon Tool? Or any Stadium in play. Калі не атрымаецца, я Stadium выкарыстаю. Да, не бачыш, не працуе. Таму выкарыстоўваем Lost Vacuum. Манапі, напэўна. Ці Айону. Напэўна, Манапі. Мне б Айону патрэбна была яшчэ. І прыбіраем вось гэтую херню, каб яна нам не перашкаджала. І паехалі. Цяпер мы эвалюцыянуем ральцаў у наступную форму з дапамогай гэтай спецыяльнай атакі, і мы зможам эвалюцыянаваць адразу абодвух. Звычайна мы не можам эвалюцыянаваць на першым ходзе, але гэта, ну, як бы у канцы майго першага года я эвалюцыяную іх. І ўсё, на гэтым мой ход скончыўся, бо гэтая эвалюцыя была як мая атака. Бачыце, лос-зона. Ультрабол. Ну, типа, складанавата, таму што я не разумею ўвогуле, што гэта за калода, я ніколі супраць яе не гуляла. Мікалай, ці гуляў ты супраць яе? О, яшчэ Рэйджыдрагу дастаў. О, зрабіў сабе Рэйджыдрага Вістар. Нешта я адчуваю, што моя Градывура больш не лічыцца добрым пакемонам. Бо нешта... О, Legacy Star, што ён зрабіў? During your turn, you may discard the top 7 cards of your deck, then put up to 2 cards from your discard pile into your hand. Ну, карацей, ён раз за гульню можа збросіць 7 карт са сваёй топовых верхніх карт са сваёй колоды і пасля дастаць 2 любыя карты са свайго збросу. Вось. Ну, даволі карысная абілка, насамрэч. Яшчэ і маскі. Я ўвогуле не разумею, што тут адбываецца. О, босс-ордер. І ён зараз будзе забіваць мне, спрабаваць вось гэтую кірлю, я думаю. Таму што... Ну, ці не адразу. Просто што кірлі гэтыя, яны вельмі балючыя для апанентаў, таму менавіта іх звычайна і спрабуюць забіць у першую чаргу. Ён, напэўна, ці недзе памыліўся, ці пабачыў, што нейкія пакемоны, якія у яго прызах, нейкія пакемоны, якія яму патрэбны ў яго прызах, ці яшчэ нешта, але паколькі мы не ведаем, што гэта за дэка, складана сказаць, але я выйграла, ура! Першая перамога за сёння ў нас, таму паехалі далей. Ці накінуць нам чаго-небудзь? Немного тут, немного тут. Давайте. Put 4 Pokemon X into play. Ну, у меня их не так шмат. Put play 3 Stadium cards. Ну, карацей, дейлікі няхай будуць. І можна іх абнавіць, але, в прынцыпе, няхай будуць. Гэта, да, тут таксама ёсць Battle Pass, але ён, ну, насамрэч, вялікі плюс гэтай гульні, што вось менавіта яна амаль цалкам бясплатная. Вы можете атрымоўваць валюту
робячы дэйлікі, ці вы можаце даставаць з рэальных бустераў пакемонаў вось такія карты і іх актываваць і атрымоўваць такія ж бустеры ў гэтай гульні. Гэта па факту ўсё, як вы можаце тут данаціць. І мне гэтым яна вельмі падабаецца, таму што яна вось як сапраўдная ТЦГ. Ну што, паехалі, наступны матч. Не бачу, чтобы нам трэба было неяк адаптаваць маю дэку зараз, таму пасля такога матча. О, у яго прикольны коін. Waiting for Merkill. Гэта была пасхалачка да бога з ДНД. Цікава, ці просто цікавы нейкі нік. Heads, do you want to go first? Не, мы не хотим ходить першими. Классика. Угу. У меня только одна базовая карта, и яна не лепшая для моей деки, для пачатку, але я абавязана яе сыграць, калі яна ў мяне ёсць. А бачыце, у яго не было ніводнай базовай карты, таму ён муліганіць. Але ў яго ёсць нейкі deduction kit. Ага. Ну, муліганіць гэта ён кладзе сваю руку назад у калоду, перамешвае яе і бярэ новую 7 карт. Тан-тара-тан. Угу. Бачыце, у гэты раз у яго была нейкая базовая карта, і ён абавязан быў яе пакласці, нават калі яна яму не падабаецца. Я выбираю, ці хочу я ўзяць дадатковую карту. Конечно, хочу. За кошт того, что ён павінен быў збросіць руку. І вось гэта ўсё. Итак, Чармандер. Напэўна, супраць нас гуляе нейкая чарызардавая колода. Трэба, так што трэба забіваць Чармандера. Хутенька. А прабачце, не забіваць, а выбіваць. Ну што, у нас насамрэч ёсць усё базава патрэбнае нам для пачатку. Паехалі, пакладзем ральса. Давайте выкарыстаем усё роўна бадзі пуфін, дастанем просто ральса і яшчэ каго-небудзь. Ці мае сэнс манапі? Мне здаецца, з гэтай калодай не патрэбна манапі. Давайте дастанем дрифлуна тады. Ён прыгоженькі шайні ў мяне, звычайна ён фіялетавы, але вось у мяне ён жоўценькі шайні. Далей што мы зробім? Можам дакласці да фізантипіці одну энергію. Пакласці Technical Machine Evolution. Я не хочу выкарыстоўваць ультрабол, таму што я не хочу скідваць іншыя карты. Нам гэта зараз не патрэбна. Напэўна, ўсё. Напэўна, паехалі эвалюцыянавацца. Насамрэч, механік у гульне вельмі шмат. Як я эвалюцыянуюсь, ёсць карты, якія могуць дээвалюцыянаваць кагосьці. Ёсць карты, якія прымушаюць суперніка збрасваць карты. Ці мяняць іх нейкім чынам. Ну, карацей, даволі шмат розных механік. У яго зараз няма ніводнага іншага базавага пакемона. І калі гэта так працягнецца, то... Калі я заб'ю Чармандера, я перамагу. Калі ён не можа некага іншага паставіць. On top of it in any order. Ну цікавая карта. Яна дае магчымасць знайсці нейкія карты ў сваёй дэкі і пакласці іх наверх. Нешта яму рука, здаецца, не зайшла. Я спадзяюся, што гэта значыць, што гэта ўсё значыць, што яму рука не зайшла. Паехалі. Я вось думаю, як бы мне гэта зрабіць на гэтым ходзе. Напэўна, гэта магчыма. Я думаю, што трэба энергію другую пакласці сюда бессэнсоўна. Сюды мы... Нам патрэбна дастаць гардывуру, атрымоўваецца. Давайте зразу рефайментом контркашер зробім. Бо зараз у нас... Ага. Эзерн Веселом мы можам дастаць яшчэ энергіі. Можам дастаць якога-небудзь пакемона ультраболам.
Напэўна, трэба даставаць гардывуру, але ў нас няма энергіі яшчэ ў збросе. Таму ад гардывуры нам не вельмі шмат будзе толку. Давайте Эзерн Весселам дастанем 2 энергіі хаця б. Давайте гэтым. Колькі патрэбна фізантіпіці, каб адступіць? 1. У яе ёсць 1. То можна, да, прафесара Тураса збрасваць. Go back. Ну, хаця б уся энергія ў нас. Да, сэнс у тым, каб зарадзіць дракона і драконам заваліць камандира. Праблема ў тым, што ў нас не так шмат энергіі, на жаль, але я думаю, што нам хопіць. Да, давай зараз заб'ем яго. Но занокаўцім яго. Ультрабол. Ультраболам я збрасваю 2 энергіі. І з яго дапамогай я шукаю апошнюю форму гардывуру. Гардывуру знайшла. Гардывуру эвалюцыяную адразу. Я б на яго месцы ў гэтым месцы ўжо здавалася. Retreat. Дрифлун. І пачынаем зарадку. Яна дадае да пакемонаў энергію, але за гэта яна наносіць ім 20 урона. А гэты пакемон наносіць 30 урона за кожныя 10 урона, якія на нём ляжаць. Насамрэч, ужо можна было б яшчэ 20-ку не класць, але ладно, ўжо пакладзем, чаму не. Так. Ну што, мы перамаглі? Ну, яму проста, напэўна, вельмі не зайшла рука. Ці ён затупіў і не паклаў базавага пакемона, які ў яго быў. Тут ці то, але не зразумела пакуль. It's like I had a teeny on my side. Ну, Чармелеон яго павінен быў быць недзе. Можа быць, гэта проста быў нейкі бот? Я не ведаю, ладно. Ну што, у нас новы ўзровень. Да, далі крыстальчыкаў на яго. Бустер дайце. Дайце бустер. Не далі бустер. Можна Battle Pass забраць узнагароды. Сюда. Tier Unlock. Хочаце яшчэ далі. І вось цяпер далі нейкую карту і бустер. Мирайдон EX. І... Вульфікс. Латіс. Машку. Блендер. О, Сфіл, у мяне, дарэчы, такі ёсць сапраўдны. Мне здаецца, ці не. Але ён вельмі мілы, мне вельмі падабаецца. О, Дюрант EX. Ну, нейкая не вельмі карысная карта, але няхай будзе. Добренько, поехали. Што, працягнем гуляць з гэтай дэкай пакуль што? Я зноўку не бачу, як яе зрабіць лепш. А нашая мэта тут прыдумаць, як яе зрабіць лепш, якім-небудзь чынам. Таму... What do you think of my dress? It has a pocket. Секундочку. Гэта, напэўна, горшая карта, з якой можна стартаваць у гэтай дэкі, але ладно, паехалі, у нас ёсць Арвен. І ўвогуле, ну, типа, трэба спрабаваць. Мы не ведаем, супраць каго мы будзем змагацца на турніры, таму трэба спрабаваць перамагаць усіх. Канешне, што я хацела вам на гэты конт сказаць? Я хацела сказаць, што, ну, ладна, там у нас гэты маленькі ліг-івент будзе хутка.
Вось ён праз 2 тыдні, а прыкладна праз месяц, крыху больш, чым праз месяц, тут будзе вялікі светавы чэмпіянат пакемонаў. Я ўвогуле думала паспрабаваць на яго зарэгістравацца і паўдзельнічаць, таму што гэта весела, можа быць, але ён мне крыху незручны, ён па таймінгу, і да таго ж ён будзе удзел у ім каштуе 70 фунтаў, і я, карацей, не ўпэўнена, што гэта тое, што мне патрэбна. Але, ну, будзем паглядзець, ладно, будзем паглядзець. Зноўку Баді Пуфін і Technical Machine Evolution. Ну, просто, блін, з аднаго боку вельмі хочацца паўдзельнічаць у модным турніры, з іншага боку, ну, типа, я не тое ж, каб вельмі добры гулец. Таму, можа быць, мне дзеля мяне лепш павучыцца гуляць, а не дарэмна грошы зліваць. Так, ну можна тэарэтычна скінуць яшчэ на адну энергію з дапамогай ультрабола, але што яшчэ тады скідваць ультраболам? Collapse Stadium не хачу, Арвіна, ну можна, ў прынцыпе. Давайте пачнем адразу. А што я дастану гэтым ультраболам? Грынінджу? Да, давайте дастанем Грынінджу. Няхай будзе, таму што Грынінджа дапамагае нам вельмі добра. Фізантіпіці, ну, напэўна, не памрэ моя гэтая за гэты ход. Таму... Ну да, давайте, напэўна. Ці ёсць ідэй лепш, Мікалай? Мікалай мне тут дапамагае, бо ён гуляе нашмат лепш, чым я, насамрэч. Ну, можна яго нават выкласці на усялякі выпадак, а то ці мала што мяне заіоняць. Evolution. Ну, хутчэй за ўсё, да. Ну, і яго, насамрэч, апанента таксама бы забіць за адзін ход, таму што калі яго не забіць, калі ён зараз нават выкладзе ўжо, ну ён хутчэй за ўсё зараз выкладзе некалькі чармандэраў. Таксама рве нам Баді, Пуфін і эвалюцыю. Я думаю, што да, яго будзе зараз, нейкі experience sharing, не ведаю, што, хто не памятаю, паглядзім, гэта нейкі айтем і тытул, які дадаецца да пакемона. Ну, вось, ён скінуў Rare Candy і прафесара, і, ну, карацей, скінуў 2 карты, якія ему дапамагаюць, узяў Аркнайна EX, напэўна, яго ёсць, да, ўсё. Hello! Я, магчыма, памылілася, што я не памру. Не, нормально. Я, магчыма, не памылілася, што я не памру. Ну, што тут кажаш? Сёння вельмі добра. Таму што скідваць мне прыйдзецца стадыён. Таму што гардывуры мне вельмі патрэбны. Ну, у мяне тэарэтычна ёсць магчымасці іх дастаць пасля, але стадыён мне можа быць менш патрэбны. Усё працягвае быць не вельмі добра. Таму што мне трэба працягваць перабіраць руку. І зараз трэба выбіраць, мне патрэбна наносіць больш урона ці урон на бенч, на вось гэтую вось штуку, дзе ён захоўвае сваіх пакемонаў. Мне б, типа, болей хутчэй, але... Ці змагу я яму нанесці 280 урона якім-небудзь чынам на гэтым ходзе? Напэўна, не. Ну, давайте я на ўсялякі выпадак скіну ўсё ж такі Скрымтэйла і застанемся... Але ў мяне 2 дрыфлуна, а Скрымтэйл 1. Давайте скінем дрыфлуна. Ну, дарэчы, магчыма, гэта была добрая ідэя скінуць гардывуру, але ладно. Мы эвалюцыянуем дакладна сабе адну гардывуру. Люмініон V. Ён, калі яго скіне, атрымае 2 прыза. Але, напэўна, яна яшчэ не скіне яго ўсё ж такі на гэтым
ходзе. Ультрабол нам не выкарыстаць, гэта нам не выкарыстаць. Ну што, нешта не вельмі зайшло, да? Пакласці скрымтэйла на ўсялякі выпадак, каб я не каб яго ні ў мяне не забралі. Ну давайте. І ўсё. Это ўсё, што мы зможам тут зрабіць, да? Выглядае так, што да, выглядае, што не вельмі добрая у нас тут сітуацыя будзе. Вось, гэта Exp-Share. Што ён нам дае? Давайте пачытаем. When you active... ну ён дапамагае захаваць энергію. Типа, калі я яго выб'ю, то ён зможа перанесці энергію з гэтага пакемона на любога іншага свайго на бэнчы. 30 урона, дзякуй. For each damage counter. Ну яго яшчэ патрэбна б забіваць хутка. Окей. Што мы можам зрабіць? Мы можам нестболам дастаць каго-небудзь, можам ультраболам што-небудзь. Unfair Stamp пакуль што нам не патрэбен, але, ну, типа... Я думаю, што тут можна дастаць манкідоры. Але навошта? Табе патрэбна больш энергіі. Давай нестбол скінем увогуле. Ці Unfair Stamp. Нестбол давайте скідаць. Ну, хаця б нейкая энергія. Клёва. Цяпер можна выкарыстаць Грынінджу. І ім з энергію скінуць і атрымаць яшчэ нейкія карты. Цяпер, магчыма, мела бы сэнс мець манкідоры, каб, не ведаю, забіваць Чармандера. Але, ну, яго дастаць будзе каштаваць занадта шмат. Ця, Айона. Ну, не заайоню я яго. Зараз. У яго ўсё роўна прызоў у нас шмат, яшчэ можна і контркэш. Укладаем манкідоры на бенч. Дадаем яму цёмную энергію. Ой, што-то ў мяне з мышкай здарылася. І пераносім дамаг з майго пакемона на яго Чармандера, напэўна, да? Ці на Бідуфа лепш. Не лепш на Чармандера. Ну, ён, канешне, хутчэй за ўсё заб'е яго на наступны ход, гэтую штуку. Але, ну, як ёсць. Ну што, спадар Мікалай, дзе я зрабіла памылку? Нешта не зашла табе рука з энергіяй. Ну да, нешта мне ў гэты час павінна быць нашмат больш энергіі ў збросе. В маёй калодзе, каб яна працавала, але нешта не працуе. А градавую не трэба было выкладваць. Трэба было заставіць вектор і мяккі. Ну магчыма. Ой, нешта яму таксама, здаецца, не зашло, да? Ну ладно, давайте скинем ему Чармандера. Да, і возьмем прыз, паглядзім, што нам там атрымаем мы ў ім. Ох, я спадзяюся, што нешта добрае атрымаецца. Ну, в прынцыпе, типа скидывать Кірлію или Unfair Stamp атрымаць. Гардевуру, давай, да. Это, конечно, не вельмі разумны ход увогуле звычайна, але паглядзім. І зараз мы можам скінуць энергію. Ага, цяпер можам узяць Heavy Ball, паспрабаваць спачатку. Да, давайте спрабуем. Ну, Уральц увогуле патрэбны. Таму можа... Ну, у мяне, конечно, няма на яго месца. Таму такое сабе. І давайте...
Не могу. Мне может 280 урона только дрыфли что-то там нанести. Дрыфлун. А гэта ўсё можа нанесці толькі там 190, 190, 200, нешта такое. Поехали. Ён вырашыў, што пакуль ён будзе чакаць, пакуль я дадумаюся да гэтага ўсяго, яна хутчэй зыграе з кем-небудзь іншым. Ну, напэўна, таксама не вельмі рука зайшла, сапраўды. Калі я змагла так доўга вісець гэтым базавым пакемонам, то хутчэй за ўсё рука таксама не вельмі зайшла. Ну, нешта дзіўна. Я распавядаю, як я дрэнна гуляю, а тут у мяне проста перамога за перамогай. 3 перамогі вінстрых. Ну... It has pockets, да, моя сукенка мае карманы. Ведаеце, это той мем, дзе што дзяўчаты сапраўды хацят. Карманы. Кішэні. Кішэні. Дзякуй, Мікалай. Дзякуй. Да, Мікалай мне сёння дапамагае. Не хачу хадзіць першай. Шкада, што Мікалай не дапамагае мне на турнірах. На турнірах ён, наадварот, мне перашкаджае. Часам ён просіць мяне здацца ў яго... Ну, вось гэты пакемон класны для пачатку, таму што іншыя пакемоны з праціўніка не будуць маць ніякіх вось дадатковых магчымасцей. Але, ну, типа, астатнім ён не тое, што б класнае. Ну, ладно, давайте з яго пачнем. Ён добры для пачатка. І давайте ральца пакладзем. Ну, і дрыфу, няхай будзе, чаму не. Ой. Гэта таксама зноўку дэка на Чарызардзе, але ў гэты раз гэта дэка на Чарызардзе, Молтрасе і вось гэтым усім. Да, Настя, ну, перамога. Спадзяюся, што я змагу перамагчы, і калі супраць мяне будуць сапраўды гуляць, а не толькі здавацца. Здавацца, кансідзіць. Як правільна здавацца па-беларуску? Так, што ён робіць? Ага, вось, бачыце, вось гэтыя абілкі. Калі б гэта быў яго актыўны пакемон, ён бы не мог ей карыстацца. Але толькі актыўныя. Саступаць. Не, нас саступанне не цікавіць. Толькі перамога. Толькі перамога, толькі хардкор. Ну, рука не вельмі добрая. Што? Колбел. Не, пачакай. Это ж наш пачатак хода. Всё. Я ўжо думала, што гэта сярэдзіна гульні. Тады ўсё нармальна. Мы вось гэтай штукай, якая працуе, толькі ў гэты момант, дастаем саппортера дапамогу. Гэтай дапамогай мы дастаем, ну, вы ўжо бачылі гэты ход 3 разы. Дастаем бадзі пуфін і эвалюцыю. З дапамогай бадзі пуфін мы зараз дастанем ральца. Каб не класць 2 пакемона на бенч, ну, ужо як ёсць. Трэба было нестбол узяць, да? Яшчэ адзін. Зараз мы пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Дрыфлуна, да, напэўна, да. Няхай будзе больш дрыфлунаў лепш. Эвалюцыя. Вось зараз праблема ў тым, што... Ой, гэта быў мисплей. Зараз праблема ў тым, што ў мяне няма энергіі на руке. І у мяне няма ніякага спосаба яе дастаць. Да, я замисплеила, я нешта не падумала, што ў мяне няма энергіі, я не магу яе дастаць, і вось гэта карта, яна
просто сыдзе ў канцы. Ну, карацей, гэта той момант, калі я такая... Бай-бай! Скончваем мой вінстрык на гэтым цудоўным місплеі. Ну, да. Часам, ну, типа, стратэгічныя гульні. Часам, калі ты на пачатку зрабіў памылку, табе прасцей проста здацца і пачаць спачатку, таму што, ну, няма сэнсу інакш гуляць. Але, ну... Блін, вось гэта ў чэмпіянатах, гэта, можа быць, трэба паспрабаваць не кансідзіць, таму што ў чэмпіянаце ты-то не станеш кансідзіць, нават калі ты зрабіў памылку, ты будзеш змагацца да канца. Ой. Ты будзеш спадзявацца, што памылка праціўніка будзе больш сур'ёзная. Да, ну, насамрэч, да, там у той сітуацыі проста шанец мне выйграць быў даволі малы, да таго ж я яшчэ і страціла вельмі важны ресурс. Вось гэтая вось штука, якая ў мяне была ТМ-эвалюцыя, іх у мяне вельмі лімітаваная колькасць. І мне вельмі патрэбна, каб яны былі, каб я выкарыстоўвала іх правільна. Такая, ну, типа, можа быць, тэарэтычна можна было б выцягнуць яшчэ, але, ну, типа... Ладно, давайте паспрабуем зараз. Я просто паспрабую даігрываць увесь час і будзем выцягваць ці не выцягваць. Ну, будзем паглядзець, што адбываецца. Пакуль што вось гэты раз у нас не вельмі добры, ну, таму што, ну, мала што мы можам зрабіць. Ну, давайте пачнем будаваць, скідваць энергію. Гэта заўжды карысна дзеля гэтай калоды і дастанем, зробім вось так. Мы бярэм, у мяне гэта энергія у мяне спецыяльна для манкідоры, які пераносіць урон з аднаго пакемона на іншы, а вось гэтую энергію мне трэба збрасваць, таму мы будзем яе збрасваць. Актыўна, не гледзячы на тое, што нічога іншага мы зрабіць не можам. І гэта ўсё. Не, я не хачу нікому энергію даваць. Гэта даволі бессэнсоўна. Ну, можа быць, і можна было, але, ў прынцыпе, у гэтай калодзе класці энергію трэба толькі градывурай, вось якая ў нас тут ляжыць. Ну, можа быць, на наступным ходзе, калі яму не зайдзе рука, мы нешта зможам перарабіць. Ну, гэта даволі класная карта, дарэчы, яна з красавіка ўжо не будзе гуляць у стандартнай версіі гульні. Карацей, чым менш прызоў гэтых, тым танней яна атакуе, і 250 урона гэта вельмі шмат. Канешне, калі я гуляла ў гэтую гульню ў ТЦГ там у якім годзе, у 14-16, калі яе выпускалі нават на расійскай мове, яны, ну, пакемоны былі нашмат менш тлустыя, як бы, яны там, у іх было там 100 хітоў, 200, там яшчэ нешта. Пакемоны, у якіх там 200-300 хітоў, гэта было нешта вельмі рэдкае. А цяпер, ну, амаль у кожнага з іх там 200, што-то там, больш за 100, ну, дакладна. Так, эвалюцыянуем Кірлію. Нам бы пакласці каго-небудзь на бэнч, каб нас выпадкова не збілі. Ёй скідваем энергію і бярэм замест гэтай энергіі дзве іншыя карты. У нас атрымаўся Арвен, і з дапамогай Арвена мы можам пачынаць выцягваць яшчэ што-небудзь. Што мы... Давайте, да, дакладна Арвен, але давайте падумаем у гэты раз, што мы хацім узяць. Таму што Баді-Баді Пафін нам можа быць не патрэбны ўжо. Можа быць, нам хопіць вось дастаць аднаго базавага пакемона. Напрыклад, нашага Грыніндзю якраз такі. І, напрыклад, Bravery Charm, таму што ён, в прынцыпе, класны. Ты яго ні на кого не пакладзеш. Ну, зараз я не пакладу, але што мне даставаць эвалюцыю? Тэхнікал машыну эвалюцыі? Ну, яе можна хаця б скінуць, ладно, давай. І зараз з дапамогай Нестбола... Пам-пам-пам. Ну, что-то у меня... Что-то с гэтай мышкой не так. С дапамогай Нестбола мы достанем
нешта яна пракліквае. Можа быць, яна разраджаецца. Даш мне маю нармальную? Яна не закон. Грыниндзю ставім. І Грыниндзя нам працягвае скидывать энергию. Ага, нормально. Ну, вось, і мы просто... Флаттермейн нам не вельмі патрэбна на бенчы, мы яе не будзем выкладваць. Гэта пэлпад пакуль што таксама нам не вельмі патрэбны, таму што мы не так шмат саппортараў выкарысталі. Напэўна, на гэты ход у нас усё, але ну, пакуль што мы даволі добра ідзем, улічваючы, што ў яго адзін пакемон. Ну, то бок, калі на наступны ход ён не выкладзе іншага пакемона, мы перамаглі. Таму што наступны ход у мяне будзе вось гэтая гардевура ўжо. І я змагу ёю просто накласці на яе энергію і нанесці яму 190 урона. У яго ўжо ёсць іншы базавы пакемон, таму аўтаперамога нам дакладна ўжо не свеціць. Але паспрабуем пагуляцца вакол таго, што... ну да, зусім яму нешта рука не заходзіць. Ну, ці гэта бот. Яшчэ, магчыма, заўжды магчыма, што гэты бот. Пачнем з Грынинджы. Тут, насамрэч, яшчэ вельмі важны парадак, у якім ты выкладваеш і выкарыстоўваеш, у прынцыпе, усе гэтыя карты. Ну, і часам сапраўды складана трымаць увагу на гэтым. Так, у нас прыйшоў яшчэ адзін ральц, і мы давайте яго пакладзем на бенч, таму што ральцы нам патрэбны. А у нас ёсць Refinement Кірлі, і вось гэта ўсё. Я думаю, што мы можам выкарыстаць Кірлю, скінуць карту, якая магла гуляць толькі на маім першым ходзе, калі я хожу другой. Атрымаем яшчэ крыху энергіі, яшчэ адну такую ж карту. Ага, і што мы цяпер можам зрабіць? Ну, я думаю, што мы будзем агрэсіўнымі. Мы эвалюцыянуем. Мы дадаем сабе, мы кладзем на яе адну энергію, таму што зараз яна можа сама класці на каго заўгодна энергію, але яна наносіць сабе, ну, типа таму, каму яна кладзе энергію, 20 урона. Таму я паклала одну энергію на яе, і яшчэ дзве я дадам, каб нанесці ёй менш урона, таму што ёй не патрэбен урон, это іншым ён патрэбен. І будзем атакаваць. Можа, ну вось да, я зараз думаю таксама, ты, напэўна, правы, трэба было ультрабол, Фолбел і Technical Machine Evolution. І дастаць дрыфлуна трэба было, канешне, да, ты правы. Але, ну, ужо як ёсць. Усё яшчэ магу дастаць дрыфлуна. Усё яшчэ магу яго пакласці. Усё яшчэ магу дадаць да яго Bravery Charm. І ўсё яшчэ магу зарадзіць яго, ты думаеш, 3 энергіі, 60 урона яму нанесці. У мяне ніяк не абаронены бенч, але ці зможа ён мне нанесці урон нейкім чынам на бенч? Напэўна, не. Ну, давайте play safe, давайте просто... У нас, канешне, няма іншай гардевуры, будзе крыўдна, калі ён зараз яе заб'е, але давайте паспрабуем. $190 урона, і ён зайшоў. Мы бярэм адзін прыз, таму што гэта не EX пакемон. Ну, гэта падтрымка, але яна не вельмі карысная будзе нам, напэўна. Хаця, якраз такі, можа быць, у гэты раз яна зможа зыграць. Калі нам патрэбна будзе забраць гардевуру, каб забраць з яе весь дамаг, а замест яе, напрыклад, эвалюцыянаваць гэтага ральца у Кірлі ці гардевуру. Бо калі я проста ёй адступлю, ну, схаваю яе на бенч, я скіну толькі 2 энергіі з яе. У мяне застанецца на ёй адна энергія, якой я не змагу карыстацца, каб наносіць урон. А калі я заберу вось гэтай картай, то
Усё. А, ну, да, усё, яму не прыйшло нічога. Ну, давайце. Няхай будзе, але, ў прынцыпе, да. Ну, што я магу сказаць? Амаль він-стрык працягваецца. Гэта наша 4-я перамога за вечар, што, шчыра кажучы, вельмі дзіўны він-рэйт дзеля мяне, але, напэўна, я сапраўды have victini on my side. Ну што? О, Battle Pass сабраўся. Будзе нам новы бустер Surgeon Spark'а. Ну, Surgeon Spark даволі весёлы сет, канешне, каб яго адчыняць, але тое, што зараз адбываецца ў Pokemon TCG з усімі гэтымі скандаламі і з немагчымасцю набыць новыя сеты і старыя сеты, і ўвогуле нічога, і з перапродажу сетаў, я не ведаю, за мільярды даляраў, гэта крыху дзіўна, шчыра кажучы. Нешта некуды не туды гэта ўсё ідзе. Але, вось, бачыце, цалкам бясплатная гульня, якую можна гуляць, не трацячы мільярды даляраў. Flash with my new deck. А, ну гэта адсылка да Маджикарпа. У яго Tails. Я заўжды выбіраю Tails. Tails, цудоўна. Не, мы не хотим ходить першими, мы хотим ходить другими. Ну что, может быть, подумать, як гэтую дехку зрабіць лепш? Что-нибудь цікавае, может быть? О, ну цікава. Глядзіце, зараз у мяне 2 ральса ў руцэ, таму я не бачу сэнса сабе выкладаць. Але, ну, не трэба іх выкладаць на гэтае актыўнае месца, іх трэба выкладаць на бенч, каб Грыніджай іх эвалюцыянаваць. Мы зможам іх эвалюцыянаваць, таму што ў нас ёсць Арвін у руцэ і адна энергія. В прынцыпе, недрэнны расклад, галоўнае не забыць... Спачатку, да. Галоўнае не забыць пра тое, што не трэба скідаць энергію Грыніджай, таму што можна... ну мы Арвінам возьмем... Да, всё нормально. Мы Арвінам возьмем карту, якая дастане нам 2 энергіі і скінем іх, і карацей зараз будзе камба. Калі, канешне, у яго не будзе яшчэ больш жорсткая камба. Каркадет у яго... Ну, вось, гэтая карта, якой можна ўзяць Эзерн Весел. Скінуць одну карту, ўзяць 2 энергіі, ён іх узяў. А вось клёвая карта, якую ён скінуў, яна мне вельмі падабаецца ў жыцці рэальным. Ну, і тут яна міленькая па дызайну, але мне яна была не вельмі карысная. Chill Tizertoy. Это цацочка для котика. Окей, поехали. Арвин. Арвин бярэ у нас Эзерн Весел. Эрзен, пробачте. Эрзен Весел. И Technical Machine Evolution. Да. Эрзен Веселом мы сбрасываем одну карту. Энергию. І бярэм 2 іншыя энергіі. Цяпер мы можам Грыніджай збросіць энергію. Вельмі важна збрасваць менавіта фіолетавую энергію. Я менавіта з яе дапамогай наношу урон. Не чорнай. Ага. Далей, цяпер мы можам зрабіць даць яму энергію. Даць яму Technical Machine Evolution. І ён зараз эвалюцыйнуе на ўсё. Ну, Night Stretcher няма сэнсу выкарыстоўваць, гэта мы ўжо не можам. То паехалі. Evolution. Ага, у меня ўсяго 2 кірлі ў калодзе. Напэўна, яшчэ 2 ці 1 у прызах. Я не памятаю, у меня ці 3 ці 4 кірлі ў гэтай калодзе. Чувак любіць пафлексіць з залатымі картамі. Ну, у рэальным жыцці такая карта каштуе, да, я думаю, бо пунктаў 20-30, напэўна, каштуе. Але тут яе можна стварыць проста сабе і гуляцца спакойна. Ага. Я вось не памятаю, ці скідвае Кармін мне
Не. And draw. Ага, ну таксама карта, якую можна выкарыстаць толькі на сваім першым хаду, і гэта саппортер. Звычайна саппортераў нельга выкарыстоўваць на першым хаду. Ага, нанес мне 20 урона і дадаў сабе, а што гэта за камень? О, дзякуй за дракона. When the terror Pokemon card, this card is attached to this attack costs 1 energy less. Ну, яго, напэўна, нейкія тэра-покемоны ў калодзе. Ну, ладно, давайте паспрабуем яго покнуць. За один ход. Давайте подумаем, як нам лепш за ўсё. Ну, давайте выкладаем Дрифлуна. Цяпер мы выкарыстоўваем Night Stretcher. Дастаем энергію са зброса. Гэтай энергіяй мы яе назад збрасваем. З дапамогай Гринінджі бярэм 2 карты з калоды. Всё яшчэ не лепшы расклад, але мы не спыняемся. Кого? Не, у меня есть покемоны. Не покемоны. Хотя, да, ультраболом я могу вытягнуть Гардевуру, ці хопіць мяне энергіі. 2, ну, одну ввогуле Гардевуры патрэбна 3 энергіі, толькі 2 з іх павінны быць псіхічнымі, таму хопіць. Поехали. Что тут? Босс ордер Іону на усялякі выпадак. Галоўнае, каб яны ўсе не былі ў прызах. Да, вось, бачыш? 2 псіхічныя энергіі і одна толькі якая-небудзь. Блин, я напэўна... я не змагу яго рэтрыціць ніяк. Это я затупила. Давайте скидаем яшчэ одну кірлю. Ці энергію цёмную. Не, кірлю. За сколько скидывается? За 2 энергии. У меня нема. Темную энергию на его покласть. Что еще раз? Темную энергию поклади на Грининджи. Блин, я уже пошла рефаймент. Мне уже треба рефайниться. Night Stretcher. Кирлю. Ну, кирлю. Теперь я могу пласти. На им есть увогуле энергия. Что я туплю? Все, сюда мы поклали одну энергию. Такую. Зараз мы додали себе 2 энергии. Со сброса нанесли себе 40 урона. И нанесли ему 190 урона. Ей! Перамога! Хотя бы где-нибудь у гэтым жыцці ёсць перамога. Да. Не толькі здрада, да. Ну, супер, ну, слухай. Неяк сёння ўсё вельмі добра. Ты ў ладары гуляеш? Ну, да. Ну, просто у ладары я, ведаеш, на ўзроўні. Ці гэта стандарт. Это casual. А я-то думаю, чаго ўсё так добра. Я ўвесь гэты час гуляла просто ў рэжыме, у якім людзі гуляюць. Не каб забіваць друг друга, а просто каб пагуляць. Блин. Все, пачынаем спачатку. Итак, усім прывітанне, мяне клічуць Даша, і сёння мы гуляем нормально. Поехали. Я-то думаю, ну, можа быць, гэта сапраўды і боты нейкія, ведаеш, былі якія просто сабе экспірыенс накручваюць для батл паса. Неудала атрымалася. Ну, зараз зато усе пабачаць, як гуляюць прафесіяналы. Ну, калі вы не бачылі, калі вы пропустили, як гуляла професійна я. Так, апанент выбірае, хто будзе хадзіць першым. Супер нінджа патэйта. Напэўна, хтосьці таксама з Беларусі. У мяне няма базового покемона. Вось цяпер, калі у мяне ладер, у мяне няма базового покемона. Канешне, ну, типа,
На мінулым івенце, на мінулым вось ліг-івенце, там ён быў у снежні, у мяне, карацей, я гуляла супраць 3 чалавек, і супраць 4 чалавек, і супраць 3 чалавек у мяне не было, базавых карт у руцэ на пачатку 2 разы. Ну, то бок, апаненты атрымоўвалі плюс 2 карты на пачатку. Ну, это ўвогуле я. О, Комфі. Гэта калода на лос-зоне, па-мойму. Ён павінен будзе скідваць кучу карт, і пасля за гэтыя карты наносіць мне ўрон. Да, бачыце, ён ужо от гэта пачаў рабіць. Гіраціна якая прыгоженькая, вы паглядзіце толькі на гэта. Вось, яе зараз усе спрабуюць дастаць. Асноўная прычына, чаму ўсе яшчэ набываюць набор, якім вось яна ёсць, ён ужо стары, там няма амаль пуляючых карт, ён F, але вось гэтая гіраціна, яна проста секс. Вельмі прыгожая, канешне. Так, ну што будзем рабіць? У нас ёсць гэта, ёсць ультраборл, ёсць Арвін. Ну, паехалі. Нам патрэбен баді пафін, таму што ў нас няма ніводнага ральца. І нам эвалюцыя нам не патрэбна, але няхай будзе Bravery Charm, напэўна. Ну, будзе яшчэ адна, няхай будзе яшчэ адна эвалюцыя. Няма пакуль што на каго класці Bravery Charm. Баді пафін. Увогуле, нам бы як мага хутчэй выкінуць гэтых Комфі, потому што яны непрыемныя дзеля гульні, але ну, не адразу у нас гэта атрымаецца. Давайте зараз сюды гэта. І ці можна што-небудзь зрабіць, дастаць каго-небудзь ультраболам, каго-небудзь карыснага. Мне таксама здаецца, што яго ёсць нехта, хто можа наносіць damage isn't affected by any effects on your opponent's active Pokemon. Мне здаецца, што у яго ёсць, павінен быць нехта ў дэхе, хто можа наносіць урон на бенч. Ну ладно, давайте пакуль што просто будзем эвалюцыянаваць. Ага, і одна кірля у меня ў руцэ, і у гэты раз усе кірлі у мяне тут у калодзе. Не, у прызах няма. Насамрэч, на наступны ход я змагу нанесці яму 60 урона, калі ён не скіне мне гэтага Манкідоры, і магу зрабіць яго пакемонаў Confused. Прыгоженькі. Ну, карацей, да, гэта пасля ў яго з'явіцца спецыяльная гіраціна. Ну, яго уся калода такая, бачыце? Это просто нехта любіць флексіць прыгожымі картамі, нават больш, чым я. Ён зараз выведзе нам гіраціну наперад, перакладзе да яе энергію, і, напэўна, на гэтым пачнецца мой ход, напэўна, нічого больш. Ой, яшчэ і дрыпі гэтыя. Да, гэта, напэўна, тая дека, якую я хачу сабе збіраць. Нейкі варыянт декі, якую хачу сабе збіраць пасля кастрычніка, таму што ў кастрычніке вось гэтая мая дека перастане гуляць, бо ў яе вельмі шмат карт, якія ў кастрычніке. Красавіку яна перастане гуляць, бо ў ёй вельмі шмат карт, якія выходзяць з ратацыі. Я думала сабе якраз такі збіраць такую карту. Такую деку з дрыпі, з Драгонпульт яна называецца, але ну, паглядзім. Давайте скінем яшчэ крыху больш энергіі. Возьмем сабе энергіі ў руку. Дададзім одну энергію сюда. Давайте яшчэ кірлю працягнем.
Насамрэч можна было не дадаваць сюды энергію зараз, але ладно. Пум-пум-пум. Ты не памятаеш, што Драгонпульт можа наносіць урон на бенч? Мне здаецца, што да, не. У яго вельмі добрая вялікая рука, 12 карт. Я думаю, што час выкарыстаць іону. Толькі, можа быць, я спачатку ультраболам дастану сабе што-небудзь карыснае. Што-небудзь карыснае, каго-небудзь карыснага, напрыклад, Дрифлуна, які можа нанесці даволі шмат урона, каб, если калі што, прыбіць гэтую гераціну. І цяпер паехалі. Перашкаджаем яго планам. Сэнс гэтай карты ў чым? Вы, апанент, скідаеце руку пад ніз сваёй калоды, а пасля зверху калоды бярэце столькі карт, колькі ў вас прызоў. І гэта часта вельмі моцна перашкаджае. Вельмі моцна перашкаджае. Ну, у гэты раз, мне здаецца, яно дапамагло, таму што, бачыце, я атрымала гринінджу і энергію. Ось, узяла сабе яшчэ карты і магу, у прынцыпе, на наступным ходзе нешта пабудаваць. 3 Арвена, ось гэта мы будзем скідаць. І вось, я наношу яму зараз 60 урона, але яго пакемон будзе кантужаны. Кожны раз, калі ён будзе спрабаваць ім атакаваць, ён будзе кідаць манетку. І калі гэтая манетка... Калі гэта будуць Тейлз, мне здаецца, то ён замест таго, каб атакаваць мяне, сам атрымае сабе 20 урона. Ну вось як гэта лічыцца. Ён забраў свайго пакемона на бенч і такім чынам палічыў яго ад канфьюза. Гэта не Драгонпульт, гэта Лостбокс. Это Лостбокс? Лостзон, можа? Ці Лост... У чым сэнс? Тым, каб скідаць максімальная колькасць карт у Лостзону? Потом пасля вось гэтае вось прыходзіць. І 110 урона бясплатна наносіць. Да, всё згадала. Крамарант. Тут же кушае. Вяртае гераціну. Ну і што ты будзеш рабіць з гэтай герацінай? Абіссікін. Да, будзе скідаць яшчэ больш энергій. Мне, канешне, трэба было б нешта зрабіць з яго крамарантам, таму што ён небяспечны вельмі. Але што я магу з ім зрабіць? Ну, дакладна трэба выкарыстоўваць Арвена, даставаць дзеля Дрифлуна, Тул і... Што яшчэ? Эзерн Весел, напэўна, да. Просто не памятаю, колькі у меня энергии у декі. Давайте поглядим, колькі у меня... ну, значит, да, еще можно Эзерн Весел брать. И давайте Bravery Charm возьмем. О, только один Bravery Charm, значит, один у призах. Недобра, недобра. Так. Змагу яго якім-небудзь чынам сабе гэтага крамаранта. Ну я змагу, зато я змагу скінуць гераціну, што ўжо даволі добра. Астатняе не так прынцыпова. Што мы зробім зараз? Зараз мы выкарыстуем Эзерн Весел. Не, з Гринінджі, да, згодна. Ага, босс ордер. Ну, то бок мы зможем зараз крамаранта выкинуть. Ці лепш гераціна. Ну да, ладно. Значит, не зможем. У нас есть Эзерн Весел. Теперь, напэўна, мы скидываем Эзерн Веселом Колбел. Ці лепш Кірлію. Ну да. Я таму думала просто... ну вось это ўсе энергіі, якія былі у нас у калодзе. Далей цяпер я скидываю... ну вось што мне трэба... Напэўна, трэба спачатку знайсці сабе Градывуру і лепш рэфайментам яе пашукаць. Напэўна, лепш яе ультраболам пашукаць. Хаця у меня ёсць 2 Арвена, калі што, іх скіну. Да, давай. Хаця б
бы один рефаймент спочатку зробимо. Ага. Латермейн ми будемо рефайменти скидувати на зараз. Я, конечно, падыходжу ўжо да даволі небяспечнай сітуацыі, калі ў мяне ў калодзе нашмат менш карт, чым у майго супраціўніка, але, ну... Я думаю, што ўсё будзе нармальна. Ну, што мы можам зрабіць? Знаходзім сабе гардевуар. Скідаем дзеля гэтага аднаго арвена і энергію. Гардевуар. Гардевуар. Цяпер эволюцыянуем адну з маіх кірлей у гардевуар. Цяпер рытаем гэтага чувака, скідваем яму фіолетавую энергію, бо чорная яму патрэбна. Выводзім на яго месца гэтага. Так, 60 урон, 220 мінус 60, гэта у нас будзе колькі? 160. 160 урона падзеліць на 2, гэта 80. Яму патрэбна 4 энергіі на яго пакласці, каб можна было скінуць гераціну. Яшчэ я магу тэарэтычна пакласці бы энергію на каго-небудзь яшчэ і перанесці урон на крамаранта ці на вось гэтую комфі. Але, ну, типа, я не ўпэўнена, што гэта добрая ідэя. Хаця ў яго ўсе астатнія пакемоны, зрэшты, зараз выглядае не вельмі моцныя, не вельмі жывучыя. Таму, можа быць, на яго ж выкладваць, напэўна, буду. Не на кагосьці, бо яго хутчэй могуць. Блін, глядзі, тады мне, напэўна, не хопіць. Не 160, 80. Мне трэба, калі я пакладу зараз 20, я не змагу яму 40 пакласці. Трэба гардевуру, да, буду класці на гардевуру на саму. Канешне, можа быць, гэта не лепшае рашэнне, бо яна заблакуецца на ёй, гэтая энергія. 20. 20, типа, на крамаранта. Ну, 20 гэта не надта моцна. На крамаранта ці на комфі? Напэўна, на крамаранта лепш. Ці на комфі? Комфі больш шансаў забіць такім чынам. Ой, складана. Давайте на крамаранта будем класці. Всё. На дріпі хацеў прапанаваць. Ну, уже ўсё. 240 плюс 60. Гэта... Пачакайце, чаму 240? Блін, ён на 3. Я забылася. Нічога страшнага. Мы, можа быць, тут усё роўна пераможам. Гэта не факт, канешне, але... Да, я беру 2 прыза, таму што гэта была карта X или X. Это был VMAX. И что это было ўвогуле? V. Это был V. За V атрымоўваеш 2 прызы. Так, ну што, одну карысную карту з прызоў мы дасталі. Цікавае пытанне. Ну, ён зараз прыйдзе мне гэтага крамаранта. Да, сапраўды не трэба было класці на яго урон. Трэба было класці на кого-небудзь іншага, таму што ён зараз яго выведзе. Прыб'е майго дрыфлуна. Я выведу гардевуру, прыб'ю яго. І далей пытанне, што яшчэ ў яго ёсць. Пуджык, дзякуй, што прыйшоў падтрымаць. Дзякуй, вялікі Пуджык. Ну, давай, апанент, думай. Тебе толькі адзін варыянт. Можа быць, насамрэч, не адзін, я проста не ведаю твою дэку, але давай. Ты ведаеш, што рабіць. Ну, не, у яго, напэўна, ёсць эвалюцыя дзеля гэтай карты. Тады нешта іншае трэба будзе зараз зрабіць з гэтым усім, потому што яна 200, ну, яна даволі моцная, насамрэч. Мне здаецца, 280 у яе хітоў у эвалюцыі дрыпі у Драгонпульта. Але ці ёсць у яго Драгонпульт? Ну, напэўна, калі ён яго выбраў, то ёсць.
Ці ён абараняе не... Ну, я не разумею, шчыра кажучы, навошта гэта было рабіць, калі ў яго няма драгонпульта ў руцэ. Ці няма магчымасці дастаць драгонпульт. Таму... Ну, зараз даведаемся. Да, дарэчы, бачыце, збоку тут таксама ёсць час. Як у шахматах, у вас ёсць час думаць. І калі вы будзеце думаць занадта доўга, да, ход будзе аўтаматычна вам казаць, што вам трэба зрабіць нешта за 15 секунд. Ці яшчэ у вас ёсць... Да, напэўна, ён у яго нешта з інтэрнэтам, ці што там, што ён проста не пахадзіў. Бачыце, калі час скончыцца, то таксама у каго ён скончыцца, той прайграе. Ну што, контркачер я не магу выкарыстоўваць босс-ордерам крамаранта? Напэўна, да. Ну, типа... Рыпі, канешне, апасны хлопец, але, ну, не настолькі, здаецца, каб яго лепш крамаранта забіць хутенька. Калі сапраўды ён адключыўся, то мы зараз проста хутенька пераможам. А калі ён не адключыўся, у гэтым быў нейкі план, то, магчыма, я згубіла магчымасць там зрабіць нешта са сваёй рукой, але хутчэй за ўсё, я думаю, ён проста адваліўся. Ну, гэта, на жаль, здараецца в онлайне, што, ну, сапраўды у апанента нешта з інтэрнэтам, у мяне нешта з інтэрнэтам. Нехта рэйдж-квітае, канешне. Але наўрад ці там не была, здаецца, такая сітуацыя, каб ад яе рэйдж-квітаць, таму... Ну, это ж не пуджик. Ну что? Ну, да, я зразумела, что у тебя проблема з інтэрнэтам. Давай, гульня, хутчэй яго выкидывай. Мы пойдем далей. Ну, прыгоженькие карты, конечно. У реальным же... Да, inactive for too long. Да, усё. Да, у яго быў драгонпульт, я вось зараз у апошні момант пабачыла. Мы зараз гэтага не пабачым нідзе, напэўна, у бэтл-логе. У яго драгонпульт ляжаў у лос-зоне. Таму, магчыма, ён сапраўды проста выйшаў з гульні, таму што, ну, сэнсу яму не было гуляць, бо драгонпульт быў у лос-зоне, і калі ён быў у яго толькі адзін, то ГГВП, як кажуць. Ну что, у нас працягваецца даволі добрая серыя. Можа быць, мы сёння перастанем быць бульбазаўраў. Ну, напэўна, зараз мы будзем уже не бульбазаўрам, а грынінджай. Ніндзя! Клёва. І зарабілі сабе крыху новага кагосьці на бэтлпасе. Магнемайт. І крысталікі. Можна ўвогуле, калі хто-небудзь хоча, не ведаю, там, набыць бустраў і у гульні ўнутры і адчыніць, але я думаю, што мы зараз дастаткова іх атрымаем і так, а мне трэба спыняцца з адчыненнем бустраў. Адчыняць бустры гэты кожны дзень, гэта занадта адыктыўна становіцца. Паехалі. Да, пуджик, гача, яна паўсюль. Гача ва ўсіх гульнях, у якія я гуляю. І ў пакемонах гача, і ў геншыне гача, паўсюль гача. Да, дагуляю у пакемонаў, пайду сетла не даставаць, працягваць. Тейлз. Тейлз, так, цудоўна. Мы пойдзем другімі. Ну, увогуле, мне вельмі падабаецца гэтая гульня. Ну, то бок, яна прыкольная тым, што вельмі шмат магчымасцей, шмат усяго, але часам, канешне, я псіхую ад яе. Але, ў прынцыпе, ну... І арты такія класныя. Ну, то бок, у мяне такая дека даволі простая. Ну, паглядзіце, якія ёсць прыгожыя фул-арты, вось гэта ўсё, ну... Вельмі класна. І кам'юніці, дарэчы, дастаткова прыкольная. Толькі што, ну, вось на ліг-івентах усе такія сур'ёзныя, усе такія жорсткія, а я больш люблю прэ-рэлізы. Гэта, можа быць, вы ведаеце, такія рэлізы, калі яны, карацей, выдаюць нейкую спецыяльную карту і коробачку, в ёй спецыяльная карта з
пячаткай сета. У ім калода на 40 карт і 4 ці 3 бустары. І карацей сэнс у тым, што ты можаш адразу гуляць гэтай калодай, у прынцыпе, ці звычайна, калі гэта івент, сэнс у чым, ты адчыняеш гэтыя бустары, і ў цябе ёсць там 15 хвілін на тое, каб сабраць іх і... О, артазон, дарэчы, паклала, это карысна. На тое, каб з гэтых бустараў і гэтай калоды сабраць нешта, чым ты будзеш пасля змагацца з іншымі гульцамі, і тут вельмі шмат рандома, і ўсе вельмі расслабленыя, і ўсім норм. Ну, таму... О, манкідоры і ральц. Ну, але ральц адзін, таму бярэм манкідоры, канешне. Так, поехали. Давайте я засяроджуся, падумаю, а пасля нешта вырашым. Баді по фін і эвалюцыю. Шкада, энергія толькі адна. Можна было б перабраць руку, але калі я замест энергіі достану Эзрен Весел, то будзе не вельмі весела. Напэўна, да. Не, напэўна, трэба рабіць стандартны ход з баді по фінам. Ну, это толькі адзін. Таму вельмі патрэбна, каб было дзве. Ну, типа, ці каб можна было зрабіць у выніку адну гардвуру і пакінуць адну кірлю. Гэта дзеля гэтай калоды вельмі патрэбна. Ну, па маім адчуванням. Ну і нестбол давай выкарыстаем таксама. Гринінджу? Гриніндзя, ой. Ну, не ведаю, дрифлона ці скрымтейла. Фізантіпіці няма сэнсу даставаць, Флаттермейн таксама, гэту таксама. Таму скрымтейл. І... На бенч. Дрифлона, напэўна. І цяпер... Ну, саме ж можна было партазон выкарыстаць яшчэ. For one basic boss doesn't have a rule box. Тупанула, карацей, да. Я магла замест таго, каб браць сабе баді по фін, выкарыстаць гэта, выкарыстаць несбол, які ў мяне быў, і ўзяць... Ну, карацей, можна было нашмат больш хітра паступіць, а я ў выніку прасрала гэту магчымасць. Ну, вот. Будем спадзявацца, што гэты мисплей не прывядзе мяне да пройгрышу. Але гэта тое, чаму я трэніруюся. Ну, садзішся і гуляеш супраць розных дэк, супраць розных людзей. Лепш было б, калі б толькі так трэніравацца, можна было б офлайн. Але, ну, да, з офлайнам крыху складанавата. У нас з офлайнам ёсць, атрымоўваецца, мы спакойна можам трэніравацца на 3 дэках. І гэта на Мікалаевай Лугі і на Франческа Ancient декі. Мы яшчэ сёння такое не бачылі. І, ну, типа, гэта ўсё у пэўны момант ператвараецца ў тое, што у жарт, што ў шахматах выйграе той, хто, калі падкідваецца манеткай, той, хто ходзіць першым, той выйграў. Вось у нас з Мікалаем нашы партыі ўжо прыкладна такія. Пасля першага хода мы ведаем, хто выйграў, і, ну, далей гуляць сэнса няма. Вось зараз мне бы патрэбен быў мой, напэўна, стадыён, які прымусіў бы яго каму-небудзь скінуць. Я ўвогуле не ведаю, што гэта за дэка. Гімігуль, баскуліны. Ці ёсць ідэі? Канкілюрды? Можа быць, на гэтых канкілюрдах? Нешта. Аркадетах, прабачте. На замках? Гэта паласандры гэтыя, якія адчыняла, да? Сундукі становяцца замкамі. Не, сундукі не становяцца замкамі. Замкі гэта замкі, а сундукі становяцца такім залатым чуваком, памятаеш? На галденка, да. Галденка. І што мне зрабіць з ім цяпер? Спрабаваць гэтых галденга неяк хутка прыжучыць. Ну, окей, ладно, давайте по порядку. Скинем колпак.
Контркетчер давайте скинем. У меня их некалькі, і хутка яны мне не спатрэбяцца. Давайте скинем люмініоны V. І выглядае таксама, што Хаця не, лепш ультрабол скинем. Ага, Collapse Stadium. Ну, вось зараз мы яго выкарыстаем, толькі трэба падумаць, не хацім ли мы дастаць яшчэ што-небудзь. Напэўна, не, таму мы замяняем яго стадыён на свой. Бенч становіцца толькі 4, і ён павінен скінуць аднаго з сваіх пакемонаў з бенч. Яны проста скідваюцца, я не атрымоўваю за гэта ніякія прызы, але ўсё яшчэ даволі карысна. Цяпер, напэўна, мы пакладзем... Што ж нам рабіць? Ну, в прынцыпе, можна, пакуль яны ўсе маленькія, атакаваць. Давайте паспрабуем. Давайте сюды пакладзем гэтую энергію. Давайте выкарыстаем ультрабол. Блин, не хочется Дырфлу наскидывать. Пелпад. Ну, давайте пелпад скинем. И достанем себе зараз Гардевуар. Эволюционуем себе зараз Гардевуар. Ой, у меня есть... Навошта я гэта зрабіла? У меня энергии ў збросе няма. Гэта быў не вельмі разумны мув, але як ёсць. Ці трэба мне выводзіць Гардевуар, ці трэба мне што-небудзь? Не. Ай, всё. Паехалі. І гэта быў мисплей. Канешне, ну ці можа нават ці калі не мисплей, я просто зрабіла нешта дзіўнае, а не тое, што трэба было. Забылася, што ў мяне няма энергіі ў дэкі. Это, канешне, калі я гуляю офлайн, я звычайна ўвогуле энергію асобна адкладаю ў асобную тэшачку такую, бо, ну, трэкаць яе вельмі складана, але, здаецца, у чувака таксама нешта не тое з рукой, таму да, карацей, паехалі. Ігры нінджа спачатку скідвае нам энергію і дастае нам 2 карты. І ніводная з іх не энергія, блин. Refinement выкарыстоўваем Кірлі. Скідваем вось гэта. Дастаем 2 карты. Энергія ёсць і ёсць Арвен. Ну, ужо лепш. Ну што, Эзерн Весел? Эзерн Весел. І, ну, што-небудзь яшчэ. Bravery Charm, да. У нас ёсць яго пакласці, чаму не? Bravery Charm, Эзерн Весел, энергію выкінулі, энергію узялі, і у нас толькі адна энергія засталася в колоде. Напэўна, ёсць энергія ў прызах нейкая, потому што 2 тут і 2 тут, ну, неяк дзіўна. Гэта мы тут ужо ўсё зрабілі. Што мы можам цяпер зрабіць? Мы можам нанесці 20 урона каму-небудзь на пенчы яго. Это кому заўгодна, это не так важно. Ці вось гэтыя, блин, залатыя штукі, ці яны наносяць, можа быць, яны наносяць урон з-за урона, які на іх ляжыць, не? Ладно, это просто будем іх выкідваць па магчымасці. Цяпер можна рэтрытнуцца, выкласці сабе Гардевуру, пакласці на яе одну энергію. Ну трэба было, да, нешта я затупіла. З Гардевуры трэба было урон здымаць. Ну ладно. Раз. 2. І цяпер... Да не, навошта дракону пакуль што. Пакуль што ўсё нормально. У нас і так. Яшчэ адзін ральс. Няхай будзе. Так, нам трэба вось гэтым нешта рабіць. Ён шукае энергію за одну энергію. І за 3 энергії наносіць 50 урона, але... контркетчер. Ну, лагічна. І, напэўна, нешта зможа зрабіць зараз мне з Кірлі. Ці нават ён просто пакіне яе, бо ёй... Ага, здрасце. Потолки покрасьте. For each energy part in your discard pile.
Ой. Ну, гэта, карацей, можа дастаткова больна, напэўна, біцца. 270 урона. Ну, увогуле, я магу-то яго, напэўна, скінуць. Гэта мне трэба на гэта 5 энергій. У меня ёсць адна тут і 3 на Гардевуре. Я магу рэфайментам скінуць Эзерт Весел і паспрабую знайсці сабе саппортера, які мне зможа забраць Гардевуру ў руку. І з яе тады можна будзе забраць энергію. Ладно, поехали. Ну, ці просто... Я не ведаю. А, ну вось, гэты ж чувак. З яе можна забраць энергію, але я не змагу ж зарадзіць. А, я яе атрымаю ў руку, эвалюцыяную гэту штуку. Ага, але тады я не змагу памяняць пакемона яму на гэтую штуку, таму што... Блин. А колькі ён наносіць урона? 20 more damage for each energy. І у яго яшчэ нейкая штука на ём ляжыць. Ну, карацей, яшчэ і менш урона ён атрымоўвае. Так, поехали. Ладно, в любым выпадку Грынінджа. Трэба хутчэй рабіць, да, то мы... Ён... Так, далей, што далей? Забраць Кірлію замест, каб змяніць Нет, ты яе. можешь забрать Градевуру назад. Эвалюцыянаваць. Да, ўсё, памятаю. Тебе потребна энергия? Куды денется энергия? Узброс. Все нормально, гэта нормас. Гэта нам падыходзіць. И 30 урона. Да, трэба было спачатку 30 урона зняць. Ну, ладно. Ну, ты можешь зараз ее покласть. Я могу зараз пакласці назад. Сюды пакласці яшчэ аднаго ральца, каб на наступны ход яго эвалюцыянаваць. Цяпер... Не, добра, што не зняла 30 энергії, хаця, напэўна, я магу... Once per during your turn. Добра, што не зняла 30 этих. Зараз здымаць з гэтай. Раз. Два. 3. Кому? Канкілюрду наносіць урон на усялякі выпадак, да? Не, вот этой рыбе. Рыбе? На наступном ходе ее завалишь. А рыба увогуле опасная для мяне? Нет, але гэта прыз. Мне просто здаецца, што можа быць гэтага, каб гэтага хутчэй, калі што вынесці. Ну, Не, ладно. Ну, добра. Энергію мне забіраць. Можна было энергію ў руку забраць і не наносіць так шмат урона Градевуры. Ну што, поехали, ладно. Картка, якая, напэўна, хутка мне не спадабаецца ў гэтым, не спатрэбіцца ў гэтай гульні. О, вось цяпер сапраўдная гульня пайшла, да? Нешта яму не прыходзіць, да? Ну да, напэўна, нешта не тое. Зараз мы з дапамогай Манхідоры скінем Баскуліна. У меня есть босс-ордер, я могу яе скинуть. Могу я ему покласть мне 5 энергий. 2 и 2. Не хапае мне энергии, каб яго... Не, 270? Напэўна, 4 плюс 4, 8. Блин.
Stage 1 покемон, да. Блін, ладно. Так, нешта трэба зрабіць. Нешта трэба Давай. зрабіць. Давай, Heavy Ball. Просто каб... Ага, энергія, контркачер. Все, мы ведаем, што цяпер тут. Далей, паехалі Кірлю. Далей, паехалі. А што мне тут увогуле можа спатрэбіцца? Типа, Lost Vacuum? Можна Stage 1 Pokemon this card attached и this card is attached to takes less fertilized damage from attack of your opponent's Pokemon. Ага, ну давай заберем. Ну што, чаму не? Ральса скінем аднаго у Lost Vacuum. Я думаю, што іх у нас дастаткова зрэшты зараз. Да, давай. Ну што, паспрабуем? 270? Ну, можа быць, запугаць, можа быць. 270, пачакай, 270. Ральс наносіць 30 за кожны урон на ім. Я магу на яго пакласці 80. Гэта 240, да? Да, гэта 240. Ці змагу я як-небудзь з яе зняць яшчэ адну энергію? Не. Блін, з-за таго, што не хапае энергіі, гэта прям... Ну, паспрабуем, да, паспрабуем яго запугаць. Ці магчыма взяць у руку энергію, то там... Может быть. Зараз. Так. Типа ўзяць у руку. Ну, а сэнса браць у руку, калі іх тут все роўна 4 будзе. Не памятаю. Напэўна, да. Взяць яшчэ карты, якіх карт яшчэ взяць? Мне здаецца, што тут это сэнса асаблівага няма у тым, каб браць яшчэ карты. Просто праблема ў тым, што энергія вось яшчэ адна тут ляжыць. Можа быць, 7 энергій было б лепш, чым 6. Мне здаецца, у мяне ў іншай дэкі было 7 энергій. Ну што, босс-ордер? Магу я што-небудзь зрабіць яшчэ? Ну, у меня няма больше энергии в деке. Мы глядели. Ну, ладно, давай бить. Хотя, типа, 30 урона... Ну, 30 урона я могу снять только з яго самого, да. Нанести их я больше никому не могу, потому что... Няма энергии, не энергично. Хотя темная энергия, может быть, есть еще. Бо тут я и няма, а и там я и няма. Может быть, попробовать темную достать? Я ж не, да. Ну все. Ужайся, чувак. Давай, ужайся. И сдавайся. Ого. Это не вельми добре. During your turn you may draw a card. This Pokemon is active one moment. Ага, прикольно. За кожную basic карту у яго руке ён наносіць дадатковыя 50 урона. І зараз ён выкарыстаў Баді-Баді Пуфін і ўзяў 2 базовыя карты ў яго руку. І не ўзяў. Бо Баді-Баді Пуфін ж павінен паказваў. Напэўна, яго больш няма. Нейкую энергію дастаў, паклаў. Паклаў энергію. Што яшчэ ты будзеш рабіць? Ага, ну добра. Ну, норм. Окей. Гэта мяне, в прынцыпе, задавальняе больш-менш. Дрыфун. Да. Ці трэба нам яшчэ што-небудзь? Ну, Bravery Charm на Дрыфуна. Напужала. Напужала.
Не, ну ён зразумеў, што я зараз адступлю градывурай, выведу дрыфлуна, і ёй не здабраваць. Мікалай, зрабі мне, калі ласка, гарбаткі, і я згуляю яшчэ адну гульню і буду заканчваць на сёння ці рабіць прэву, таму што ў мяне ўжо мозг кіпіць крыху. Шкада, што, у пачатку пагулялі не ў ладар, і ну я, канечне, да я. І Battle Pass не залічыў мне до канца. І гэты яшчэ вось. Хаця тут, напэўна, да, ну крыху трэба. О, атрымаю клёвую карту. І нейкія штаны выдадуць. Наступны ўзровень, да. Ну, мне здаецца, у сваім жыцці даходзіла да Амбрыона дакладна. Не ўпэўнена, што я Азелф была хаця б раз. Але, ну... гэта яшчэ тут December Ladder. Ну, карацей, да. Наўрад ці я ў гэты раз далёка дайду. Цікава, што ён яшчэ снежнёўскі. О, яго клёвы расцвяны Пікачу на... Так, да. Нешта я крыва сижу. Ну. Choose a hat. Flipping a coin. Давай, flip a coin. Не хочу, ўсё яшчэ не хочу. Stars and pipes. Гэта типа зоркі і трубы. Ладно. Не вельмі добры покемон мне патрапіўся ў якасці стартавага, але, ну, што рабіць. Піджы і піджы. Гэта можа быць Charizard. Гэта можа быць яшчэ куча ўсяго, бо гэтыя піджы, ў прынцыпе, у сваёй эвалюцыі добра гуляюць, але ён паклаў на яе вогненную энергію, таму я думаю, што гэта Charizard. У нас ёсць Эзерн Весел, Баді Пуфін і Ультрабол. У нас няма саппортера ніякага, каб дастаць эвалюцыю. Але, ну, мы можам взяць Баді Пуфін. Нам было б, канешне, класна дастаць Грынінджу зараз, але мы можам ультраболам яго, ў прынцыпе, дастаць. Ну, давайте, Баді Пуфін. Давайте. По класіцы. Давайте подумаем. Можно згуляць Эзерн Весел. Нормас. Ідем наперад. І зараз можна ультрабол. Ультраболом збросіць одну энергію і Rare Candy. І... напэўна, дарэмна я Rare Candy, конечно, просто. Ладно. Лапс стадиум треба було збрасувати. Энергию мы зараз забросим. Возьмем еще две. Ага. Хэви-бол. Поглядим, что ці ёсць у нас что-нибудь в призах. Один ральц. Ну, не вельмі карысна, але няхай будзе. І, напэўна, гэта ўсё, што мы можем зараз зрабіць. Шкада, але, ну, як ёсць. Скримтейл. Мы зараз ручками еволюціонуємо туди. Кірлія. Давайте з рефайнентом Спінібральця. Не подається мені, що він нам потребиться хутко, зрешти. Дрифлон. Ультрабол. Давайте покладемо дрифлону на усілякий випадок. І, ну, насамрэч не вельмі весело так-то. Нічого зробити не можемо. А ён там уже, небось, зараз будзе эвалюцыянаваць сваю піджы. Што не ёсць добрыя навіны дзеля мяне.
босс-ордером. Дрифлуна выклал. Каб нанести ему 20 урона. Может быть, гэта нейкі бот. Я опять переключилася ў рэжым. Ну, ці у яго ёсць нейкая хітрая стратэгія. Давайте будем с ёй разбираться. Basic Energy. О, 2 гардевуры. Клёва. Як бы мне Rare Candy зараз дапамог, якую я скинула. А вось Collapse Stadium увогуле не патрэбен. Пакуль што зрэшты. Ну ладно. Ну, цудоўна. Collapse Stadium мы зараз і скінем. Хаця, можа быць, ультрабол лепш. Мне нічого, в прынцыпе, не патрэбна. Ультраболам. Толькі што ультраболам удобна карты скідаць. Ну, давайте тады Collapse Stadium. Ага. Яшчэ адзін ультрабол. Типа, патрэбен мне ультрабол ці не патрэбен? Ну, ладно. Так. Я магу, в прынцыпе, зрабіць зараз градывуру. У меня дастаткова энергіі. Ну, давайте. Не ведаю. Зараз у мяне мне трэба на яго 2 энергіі пакласць. Ну, ладно. В прынцыпе, чаму не? Ён, канечне, амаль мёртвы будзе, але ну, у нас гэта... Нам гэта ніяк не перашкаджае. В прынцыпе, нашым каварным планам. Хаця, можа быць, канечне, яго планы, каб я пачала скідаць яго пакемонаў першай. Бо зараз ён там раскідае нейкія крутыя схематозы. І я яшчэ гэта ўсё згадаю, але, ну, пабачым. Гэта Charizard. Ён дастаў Charmander. Гэта Charizard. Ну, і ты думаеш, што ты што-то гэтым змяніў? Ну, ладно, трымай градывуру. Напэўна, градывуру трымай, да. Можна было б Скімтейла, але ён не быў на бэнчы. Трэба яго пакласці на бэнч. Нестболам я магу дастаць базавага пакемона. Таму, напэўна, трэба даставаць Кірлію. Фізантіпіці, да, ты правы. Нестболам дастаем Фізантіпіці. Заўжды забываю пра гэта. Фізантіпіці. Яна можа дастаць. Калі мяне ў мінулым ходзе майго пакемона выбілі, яна дазваляе мне ўзяць 3 карты. Дадатковыя. А вось і Кірлія. Цудоўна. Прывітанне, Кірлія. Цяпер з дапамогай Кірлі я магу збросіць, напрыклад, Technical Machine Evolution. Чаму не? Што я б хацела? Забраць себе Люмінеона ў руку і пакласці Манкідоры. Праблема ў тым, што трэба было спачатку, напэўна, ўсё гэта спачатку трэба было Unfair Stamp заюзаць, а пасля гэта ўсё рабіць, што я зараз рабіла. Але, ну, ладно. Час у любым выпадку выкарыстоўваць Unfair Stamp. Паехалі. Ну, ладно. Ну, мы скинули энергію, мы вернули сабе яшчэ энергію. Мы трымалі нейкія карткі. Ну, магло б быць лепш, магло б быць горш. В прынцыпе, наш выхад зараз гэта заражаць саму гардывуру і наносіць урон. Ну, ці можна тэарэтычна... Пачакаю, у мяне ёсць фіолетавая энергія. Да. Ну, типа, тэарэтычна, канешне, можна паставіць сабе на ўсялякі выпадак Скрымтейла і выкінуць наадварот Чармандера. Можа быць, гэта, дарэчы, добрая ідэя. Рэтрит.
Давайте Скрімтейл. Тепер ми даємо Скрімтейлу. Чармандера. Ой, Скрімтейла Х2. Значить, зараз це буде 40 урона. Зараз гэта будзе 80 урона. 80, да? Х2, я правильно памятаю. 20 damage to one of your opponent's Pokemon to each damage counter on this Pokemon. 20 за кожне. 40, значит, 80. Все. Значит. Ну... Гэта яго лёс. Я часам занадта шмат шкадую гэтых вось Скрімтейла і Дрифлуна, таму што іх мала, якія наносяць урон, але я бачыла, як хлопцы гулялі. О, Даскал у яго ёсць. О, але гэта нейкі не той. І гэта з наступнага ўзроўня яны пачнуць наносіць шмат урона. Так. Угу. Ну што? Што ў нас ёсць? Давайте пошукаем. Флаттермейн скинем. Ну что, Эзерн Вессел? Да, Эзерн Вессел. Хотя у меня нема что скидывать Эзерну. Ну, типа, у меня нема энергии. У меня 2 энергии на столе, 4 энергии тут, и, ну, типа, и одна у руце. Нема энергии. Можно было бы достать ультрабол Арвином, але сенсу гэтым няма. Можно просто атаковать, напэўна. Ці лепш Даскала. Не, давай Чармандера. Чармандеры ў гэтай дэке нам перашкаджаюць больш за ўсё. Да, и отдать мне приз. О, еще одна энергия. Значит, 7 энергий у деки тогда все. Ей, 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 Victini on my side. Ей, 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 ей. Ну, чудовно. Ну, докладно, до речі, докладніше, йому нічого не прийшло нормального, тому у мене все було класно. Кльова перемога. Зараз нам нават цяпер мы собачка. Я не памятаю, гэта Хаундум или гэта яго эвалюцыя Хаундум. Зараз мы адчынім бустеры нейкія. Тогітик миленький. Фані які класні. Пригоженькі. Люблю таких. Люблю фул-арты. Вось гэтыя. Это illustration rare или alternative там нешта там бла-бла-бла. Ну, мне падабаюцца яны, мне прям вельмі радасна даставаць іх у фізічнай гульне і вельмі сумна, што ў гэтым сеце, які зараз усе хайпяць, так у Prismatic Evolution няма гэтых альтэрнатыў артоў, замест іх паклалі гэтыя ўсе штукі, у якіх фойл у выглядзе пакеболаў, мастербола і пакебола. Ну, не ведаю, мне здаецца, гэта нейкая сумная херня. Напрыклад, сёння я рабіла відэа, што, типа, буду фарбаваць Warhammer у колеры у колеры тых карт пакемонаў, якія я адчыню, самых клёвых. І да, рэчы, я раблю відэа на TikTok, подписывайтеся і ставьте лайки, і вось гэта ўсё. І я адчыніла вось 2 такія клёвыя карты. Гэта, напэўна, абедзве ці Illustration Rare, ці нешта такое. І, карацей, я вырашыла, што раз я адчыніла 2 карты, спадзяюся, хаця б нешта бачна, то буду фарбаваць 2 фігуркі Вархаммера. Вось. Да, гэта першая это была Зераора, а другая гэта Туртанатар. Вось. Ну, клёва. Клёва так. Карацей, гэтыя арты топ.
фойл у выглядзе пакебола не топ. Ну, увогуле неяк не топ. Змяніўся гэты. Да, ўсё, напэўна, чувакі, вельмі трэба, але я ўжо стамілася. Шчыра кажучы, мне трэба рабіць ці перарыв, ці увогуле ісці ўжо гуляць і спадкі, каб заўтра з раніцы ісці на мітынгі. Божа мой, мітынг у 9 раніцы. Ну, хто так ставіць? Я разумею, што ў нас 3 гадзіны розніцы, але хто ж так ставіць мітынгі? Усім дзякуй вялікі, далучайцеся абавязкова яшчэ, паспрабую заўтра пастрыміць зноўку ці гэта, ці метафор. Пішыце ў каментары, ставце лайкі, распавядайце, што вы думаеце пра гэту гульню і ўвогуле во што лепш гуляць, у гэтую ці ў метафор на стрыме. Можа быць, гэта крыху цікавей глядзець, але, ну, не ведаю, пішыце карацей, буду рада вас бачыць і чуць. Давайце, пакуля.